Гісторыя навучальнай установы пачалася 6 дзясяткаў год таму назад. За гэты час у Маладзечынскім гандлёва-эканамічным каледжы спецыяльнасці трымалі больш за 30 000 чалавек. Іх старт у прафесійнае жыццё быў менавіта адсюль, а цяпер яны працуюць у розных куточках Беларусі і за яе межамі. Та любовь, забота и профессионализм, с которой педагоги все это вкладывали в своих студентов, я помню до сих пор. И впечатление, поскольку определилась не только производственная жизнь, но и личная жизнь, поскольку я здесь встретил свою будущую судьбу и по сегодняшний день, то значит наш техникум, но сейчас колледж дал мне все. Начиная от профессионального образования и заканчивая семейными узами. Спецыялісты, якіх рыхтуе навучальная установа, запатрабаваныя. У гэтых сценах можна атрымаць дзясятак прафесій, сярод якіх бухгалтары, эканамісты, лагісты, праграмісты, таваразнаўцы і юрысты. Моладзь спяшаецца за ведамі і ганарыцца сваёй альма-матер. Преподают хорошо, все знания, которые мне особенно нужно как специалисту, дают. Что-то такого непосильного нету, учеба интересная, специальность та, которая мне нравится. Гісторыя ствараецца людзьмі. На юбілей навучальнай установы завіталі былыя педагогі, супрацоўнікі, якія стаялі ў вытоку ў каледжы і зрабілі важкі ўнёсак у яго развіццё, пераадолелі цяжкасці. Выкладчыкі, што працуюць сёння, таксама даказалі свой прафесіяналізм. Яны адзначаны на ўзроўні рэспублікі, вобласці і раёна шматлікімі ўзнагародамі. Особую благодарность и признательность хочу выразить старшему поколению наших преподавателей, нашим ветеранам за их неоценимый вклад в становление и развитие колледжа и формирование его коллектива. Низкий вам поклон за вложенное в своих учеников знания, силы и мудрые слова. У меня очень много выпускников, которые стали руководителями, банкирами, бизнесменами. Поэтому я считаю, что жизнь моя прошла не зря. И колледжу я благодарна. Мы когда-то, наше учебное заведение гремело на весь Советский Союз. Потому что лучше наших специалистов не было, ну, наверное, не только в Беларуси, но и в Союзе. За сумленную працу і прафесійнае выкананне сваіх абавязкаў супрацоўнікі каледжа атрымалі ганаровыя граматы, дыпломы і падзякі ад старшыні праўлення Белкаапсаюза. 60 гадоў для установы адукацыі тэрмін зусім невялікі. Наперадзе нашмат больш гадоў дасягненняў і перамог, упэўнены калектыў Маладзечынскага гандлёва-эканамічнага каледжа. Алеся Ушакова, Іван Бялкоў, МКТБ.